Good evening, dear audience. I'm very happy and delighted to be today here with you, although online, electronically, digitally. Nevertheless, I hope you will feel my energy from the screen while I will be sharing with you my poetry. Thank you. Спраўджваю фіялку. Ці супадае ейны колер з колерам бэзу, што квітнеў калісь ля майго дома. Даведнік усё ускладняе, дадаючы лаванду і фуксію. У гэтай кветкавай разнастайнасці я перакладаю твой верш. Усё, што адбываецца з намі, словы. Усё, чым мы ёсць адна для адной, вершы. І калі я пішу гэты радок, мой лятак выпускае шасі, а ты пайшла на шпацыр у парк, і ў нашых пакоях сталы з разгорнутымі нататнікамі, памаранчавым і чорным. У прачуванні нас, нашых целаў і колерных каардынатаў, сумных і сухіх, як размовы, пасля таго, як ты аднойчы сказала, што сябрам мне быць не хочаш. Аднойчы я сустрэла мужчыну, які думаў, што ён торт. Не ўдакладняла, які, вясельны ці на паўналецце, але вера яго была такой моцнай, што я паддалася і стала хацець яго мець на сваёй талерцы жыцця. І ўсё да таго і ішло, адстаяла чаргу ў месяц, прапускаючы наперад дзяцей і інвалідаў невядомых мне воінаў. І калі час дайшоў да мяне, аказалася, застаўся апошні кавалак. І мужчына торт аб'явіў: «Я адзін, а вас шмат. Не дамся нікому. Захапляецеся маёй прыгажосцю на адлегласці недасяжнай». Я апомнілася і ўзгадала, што не аматарка тортаў. Ён набыў ёй сукенку, як развітальны дарунак на свой дзень нараджэння. Ці носіць яе цяпер? Цікава. Свае сукенкі я набываю сама. Падарункі мне дзіўная практыка, асабліва калі ад мужчын. Можа, праз Леві-Строса? Так доўга была падарункам сама. Даваць і прымаць, і прымаючы аддаваць. Сімвалічная пустата вяжа нас. Замест мужчын і жанчын мы абменьваемся гісторыямі пра іх, у надзеі зрабіцца хаця б далёкімі сваякамі. Чорная яблыня. Раніца пачынаецца з перакладу імёнаў людзей, якіх расшукваюць паліцыя, родныя, нейкія службы. У суседняй краіне вайна, але, як заўсёды, тэрміналогія ў кожнага боку свая. Усё, што я ведаю пра гэтых людзей, дата іх нараджэння. І з ліста ў ліст, які я перакладаю, цягнецца невядомасць. Як калі трэба трываць і не ведаеш, колькі яшчэ. І раптам месцазнаходжанне асоб устаноўлена, а потым дадатак, даведка аб апазнанні цела. І невядомасць з бязважкай, з туману робіцца чорнай яблыняй. Столькіх я пахавала ў сваіх перакладах, стаяла каля маці і бацькі, каля мужа і каля каханай, сыходзіла, каб прасцень пагрукацца ў іншыя дзверы і глядзець, як на тварах з'яўляецца зморшчына, нявер'я і гневу. Апазнаныя целы і неапазнаныя душы. Допіс аб смерці, як правільна перакласці. І вось я у турэмнай каморцы пішу ліст.
И вось у траншеи расчитываю почерк. Передайте теплых шкарпеток и шахматы. Ваш сын. 2017. Я спусціўся на дно. Смердзі дык смердзь. Але каб хоць з невялікай славай памерці. 1942. А я думаю, хто гэта слава? Што яна робіць з сэрцам? Надае сэнсу той бессэнсоўнасці, што вакол? Быццам усё было недарма? Мужайцеся і суцяшайце сябе думкай, што справа, за якую змагаўся ваш муж, справа вызвалення радзімы. 1945. Лепш было б, каб нас зусім забіла, а не ж отак покутаваць. Олена Камянец-Падольскі, 1941. Пісаць ліст і спадзявацца на ўзнагароду. Пісаць ліст і хвалявацца, ці дайшлі грошы. Пісаць ліст і не ведаць, што ён апошні. Або пісаць і ведаць. Дзякуй Зіначцы за фотакарткі. Праўда, адно мне не падабаецца, тое, што яна пафарбавала вусны, да таго ж неахайна. 1941. Кіеў. Каляды прайшлі ў траншеі, але ў мяне быў кавалак пудынгу. Таму я не мушу бурчаць. 1914. Эдвард. Цяжка быць жанчынай адной у палку. Спім у агульнай зямлянцы, сушымся ля адной печкі, нагавіцы і боты не па памеры. Марыя. 1945. Трываць як усе. Выкладвацца нават болей, думаць, што ты герой, як і кожны, а потым маўчаць, што была там, хаваць медалі, бо ніхто не падыдзе да ваеннай дзяўчыны. Ведаем, як тыя медалі ты заслужыла. І тое, што я адрэзалі ногі, і тое, што боль трывала нясцерпны, і што не баялася адмаўляць камандзіру, не лічыцца. А я думаю, а што лічыцца? Спаць з маладымі медсёстрамі, абрухаціць баявога таварыша, або гвалціць дачку ворага? Ордэн табе не дадуць, калі сумняешся, ці варта страляць, калі спачуваеш і сваім, і чужым, калі топіш сваё дзіця, каб выратаваць астатніх, калі клапоцішся пра чужога мужа, калі вешаешся на яблыні чорнай у імя маці, дачкі і святой душы. Дякую. Хвала Леба.